Я прийшов на гэты кінапаказ, тому що нарешті хочу поглядзець на свае вочы, як выглядаюць беларускамоўныя паказы ў кінатэатры «Перамога». Я сёння так разважаю, ці можна дзе яшчэ паглядзець кіно па-беларуску ў Беларусі? Ну, у першую чаргу мне зацікавіў гэты фільм тым, што ён трасуўся на беларускай мове. Хацелася больш бачыць фільмаў, і асабліва вось такіх цікавых, ведаце, з добрым сэнсам. Какой ряд? 14. Как обычно. Это апошнія такие бесплатные показы. Чему? Потому что вы сами бачили, какая колькость людей, які жадаюць трапіць. Это только первые показы. Мы толькі вельмі вдячны кінотеатру «Перамога» за магчымасць. Сапраўды мы вельмі ўдзячны ўсім, хто прыйшоў. Яшчэ раз вельмі ўдзячны кінотеатру «Перамога», а таксама ўсім тым, хто нам дапамагаў, усім валанцёрам. І просім таксама, калі ласка, выключыце мабільныя тэлефоны, каб у самы напружаны момант не было сучасных мелодый. Мартин Лютер, ён звязаны з гэтым месцам, дзе мы сёння сядзім і дзе сёння мы будзем глядзець фільм пра яго. Гэта вуліца ў Менску, яна называлася Збаровая. Тут быў такі пратэстанцкі квартал у 16 стагоддзі. І менавіта тут, это недалёка ад сучаснага кінотэатру «Перамога», быў цэнтр такой беларускай рэфармацыі. Я бы хотел, чтобы и ты, куда я хожу, а я езжу далеко, за 100 километров от Минска, и там у них такой магчымасці нема, я бы хотел, чтобы яны поглядели так само. Я лічу, што кожны фільм, які выходзіць у беларускіх кінатэатрах, трэба пераагучваць на беларускую мову. Вось выходзіш пасля гэтага прагляду не проста там з нейкім добрым пачуццем, радасным ці сумным, а з нейкім такім напаўненнем і разуменнем таго, што кожны чалавек прыйшоў на гэтую зямлю з вялікім, вельмі важным пакліканнем ад Господа. Гэта цудоўная магчымасць прыйсці самой, прыйсці са сваёй сям'ёй, прыйсці з дзецьмі і паглядзець беларускае кіно, которых так мала зараз у нас у Беларусі.